Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час са сваім рэгулярным аналітычным аглядам падзею Беларусі за яе межамі у нас кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, немагчыма ўсё ж таки абмінуць, таму што тэма застаецца актуальнай, бо ёсць пэўная недазавершанасць усё ж таки прамоўленага. Я маю на ўвазе учорашнюю нараду у Лукашэнкі, і гэтае зварот і зноўку Лукашэнкі да тэмы вялікай сделкі з Трампам. І зноўку ён пачаў казаць пра тое, што вы ж там хочаце амерыканцы вялікую сделку, так мы готовы, і гэтак далей, і гэтак далей. Адразу з'явіліся пэўныя чаканні, што неспроста ж ён ні з таго, ні з сяго, раптоўна сабраўшы у сябе ў асноўным прадстаўнікоў сілавых структур, і там кіраўніка адміністрацыі, пачаў гэтую тэму педаліраваць, пачаўшы з яе найперш. Якія чаканні і чаму вы думаеце, ён раптоўна вырашыў да гэтай тэмы ізноў звярнуцца? Я думаю, што на пазіцыю Лукашенко ўвогуле на канфігурацыю адносінаў паміж Беларусю і ЗША паўплывала сделка паміж Ізраілем і Хамасам. Яна фактычна сталася знакавай падзеяй на міжнароднай арэне, калі два бакі, асабліва калі мы кажам пра Хамас, непрымярымы у стасунках да Ізраілю, пагадзіўся на такія дамовы і пагадзіўся Ізраіль у сваю чаргу абмяняць больш за 1000 чалавек, большасць якіх гэта тэрарысты, абмяняць на некалькі дзесяткаў сваіх грамадзянаў. Гэта з боку Ізраіля. Для нас таксама прыклад, калі мы дыскутуем на тэму, ці варта абменьваць санкцыі на палітзняволеных. Так вось прыклад якраз Ізраіля паказвае, што кожны чалавек у такой крывавай вайне на вагу золата, і яны гатовыя пайсці на пэўныя саступкі у пытаннях абмену, у пытаннях кантроля тэрыторыю, нават у пытаннях існавання Хамаса, бо ў гэтай сделкі не ставілася пытанне, там умоўна яно ішло як разбраенне ўзброеных груповак, у тым ліку Хамас, але я не думаю, што да гэтага дойдзе. Я таксама думаю, што ў перспектыве Хамас вернецца да сваіх традыцыйных метадаў барацьбы, але агульна вось той пакет, які ўдалося рэалізаваць Трампу і які ўдалося таксама на які ўдалося пагодзіць Ізраіль і Нетаньяху, ён, думаю, што на Лукашенка зрабіў вялікае ўражанне і таксама адчыніў перад Лукашэнкам пэўныя перспектывы. Калі ўж з Хамасам там дамовіліся, так, пайшло ўжо са мной, што тут я ж не такі ж, хаця гэта ж тэрарыстычны акт, нібы Хамас, так, памятаеце, абвінавацілі, ты павінны былі нават сітуацыю тлумачыць, што не маюць. Мы не такія крыважэрныя, як гэта жарты жартамі, але сапраўды, вось мне падаецца, тое, што мы пабачылі на Блізкім Усходзе, як бы там не крытыкавалі Трампа, не кідалі ў яго гнілымі памідорамі і спрэчная сітуацыя ўнутры ЗША, тым не менш, вось найбольш такая цяжкая сітуацыя на Блізкім Усходзе, яму нейкім чынам удалося зрабіць менавіта вялікая сделка. Я не ўпэўнены, больш таго, я ўпэўнены ў тым, што, як ўжо паўтаруся, сітуацыя вернецца на свае колы, як гэта было ўвесь час, калі ЗША дамаўляліся альбо з арганізацыі вызвалення Палестыны, з палестынскай адміністрацыі. Ізраіль нават вымушаны быў ісці на большыя саступкі у пытаннях рассяленняў ізраільцян у памежжы з сектарам Газа і на заходнім беразе ракі Іордана. І ўсё гэта зводзілася знову да таго, што мы пабачылі 2 гады таму, 7 верасня, вось гэтая крывавая дата кастрычніка.
тэрарыстычны акт. Таму, ну, на жаль, Ізраіль будзе увесь час знаходзіцца на такой парахавой бочцы. Але для Лукашенка, безумоўна, вось гэта такі шанс. Вялікая сделка, давайте усіх палітычных зняволеных мы выменьваем на адмену санкцый. Вось ці гатовы на гэта пайсці захад, бо тут у гэтай сделкі не тое, што ёсць інтарэс на ЗША, у гэтай сделцы прысутнічаюць інтарэсы і падыходы і палітыка Европы, еўрапейскага звязу і вырашыць. Ну да, вот мне тут тады у гэтай сітуацыі, выбачайце, што перабіваю, у гэтай сітуацыі цікава, бо здымаць санкцыі адно ЗША не здыме, таму што еўрапейскіх санкцый значна больш і яны больш балючыя для Лукашэнкі, як з тым же самым Белаві. Так. Ну што, ЗША адмянілі, а самалёты ў Еўропу ўсё адно не... Лукашенко ж скардзіўся на тое, што вось яны адмянілі, а ўсё роўна Белавія летаць нават кудысьці далей не можа, бо ёсць нейкія абмежаванні. Ён выказаў сваю незадаволенасць. Да, так вот я і кажу, і што, і для гэтага тады, каб вот дамовіцца з Лукашэнкам, зрабіць ім гэтую вялікую сделку, Трампу трэба ціснуць на ўвесь Еўросаюз, дамагацца. Хто такі Лукашенко для Трампа, каб дзеля яго ён так напружваўся? Скажем так, это ўжо пытанне механізмаў і размоваў, але Лукашенко гатовы. Ну, пайсці, вось давайте, як яшчэ раз, вось гэтая формула на Блізкім Усходзе, у Палестыне, яму вельмі падабаецца. Гэта тое, што ён бы хацеў зрэалізаваць. Вось давайте мы вырашым гуманітарнае пытанне ў Беларусі, знімем. Вось у нас вы называеце іх закладнікамі, як называў гэта і дарадцы Трампа. Вось мы гатовыя там, колькі вы лічыце, 1300, там нават больш, 2000, 3000, мы гатовыя вызваліць, каго вы палічыце неабходным вывесці за межы краіны, забірайце, але вось нашы умовы, тыя санкцыі павінны быць знятыя. Не ведаю, ці Лукашенко паставіць на стол перамоваў санкцыя персанальнага характару, але думаю, што перш за ўсё ён будзе, канешне, дамагацца, каб былі знятыя эканамічныя санкцыі. Там ужо персанальны аспект, хаця мы ведаем, што у 2015 годзе нават персанальныя санкцыі былі знятыя супраць тых, хто рэалізоўваў рэпрэсіі. Але гэта ўжо, скажем так, звязана з далейшай перамовай. Другі момант — гэта забеспячэнне межаў, зняццё вось гэтай напружанасці на польска-літоўскай мяжы з мігрантамі. Відавочна, Лукашенко на гэта гатовы, і відавочна, ён нават атрымаў пэўны дазвол, зялёнае святло з боку Расіі, бо зразумела, што злагаджэнне сітуацыі з Лукашенко ў пэўным сэнсе зблізіць магчыма пазіцыі ЗША і пазіцыі Пуціна. Таксама мы бачым, Трамп вельмі моцна расчараваны, гатовы паставіць тамагаўкі ва ўкраіну. Але таксама гэта і для Лукашенка. Вось нарастанне не супярэчнасцяў, а прэсінгу, пакуль што рытарычнага на Расію з боку Трампа, гэта таксама шанс для Лукашенка вось знайсці сваё месца ў гэтым пашыраным канфлікце, захаваць умоўна нейтральнасць. Так, мы вось будзем проста назіральнікамі. Так, мы прызнаем, у нас ёсць расійскія войскі, ёсць расійская ядзерная зброя, але мы ў канфлікт не ўмешваемся. Мы гатовыя прыняць вось гэтую такую пазіцыю статус-кво, умоўна залежную ад Расіі. І думаю, што вось такія выказванні Лукашенка маглі быць вынікам рэакцыі тых перамоваў, якія ўвесь час вядуцца, я думаю, паміж адміністрацыямі, і думаю, што Лукашенко хацеў бы запрапанаваць большае і атрымаць большае. Пакуль што мы бачым, што ён ад гэтай здзелкі не зусім задаволены ад папярэдняй. Калі мы кажам пра Коўэла і вось гэтыя перамовы, але ён атрымаў пэўную маральную сатысфакцыю, што і гэтыя перамовы ідуць, што ён разблакаваны, магчыма, вядуцца перамовы вяртання і вядуцца, і гэта стаяла на павестцы вяртання амерыканскага амбасадара ў Беларусь, нейкая размарозка адносінаў, вось для яго гэта вялікая здзелка. Вось што ён, як мне падаецца, укладае які сэнс у гэтую
гэтае слово, і для яго мэта выжыць. Вось як раней, так і зараз для яго асноўная мэта выжыванне, палітычнае выжыванне, ну, фізычнае і палітычнае выжыванне для яго зараз гэта тоеснае, гэта адно. Але відавочна, што сітуацыя напружваецца, характар вайны можа змяніцца, калі украінцы атрымаюць амерыканскія ракеты далёкага ражэння. Гэта, ну, значны сімвалічны крок. Гэта фактычна як па сутнасці размяшчэння расійскай ядзернай зброі ў Беларусі. А калі яшчэ і Украіна атрымае магчымасць выкарыстоўваць, калі ўжо дроны далетаюць да Тюмені, там, ну, пра што тут ужо украінскія казаць, то бок мы ўжо пераходзім да фазы такой дыстанцыйнай вайны на вынішчэнне ўнутранае. Рускія бомбяць, вынішчаюць інфраструктуру Украіны, а зараз нарастае магчымасці, рэсурсы для вынішчэння інфраструктуры расійскай праз украінскія сілы. І відавочна, Лукашенко таксама разумее, што рускім гэтую вайну не выйграць. Якім бы ні былі там мірныя дамоўленасці, ці гэта будзе характару здзелкі на Блізкім Усходзе, ці іншага, вайну гэтую Путін не выйграе, што роўная паразе палітычнай, геапалітычнай. І для Лукашенка вельмі важна, конечно, сітуацыя замарозіцца і ў Беларусі, і ў Расіі, але Лукашенка вельмі важна не толькі выжыць, але атрымаць нейкія магчымасці для манёвру, для таго, каб мець яшчэ дадатковыя рэсурсы для утрымання здольнасцей жыццёвых не толькі ягонай улады, але і таксама і сістэмы і рэжыму, які ў Беларусі вось ужо 30 з нечым гадоў функцыянуе. Вось якая філасофія Лукашенка ў гэтай здзелкі, і для яго гэта шанс, канешне, вялікі. Калі пачнецца вось гэты абмен, і да гэтага абмену падключыцца еўрапейскія структуры, еўрапейскія краіны, то ён можа знову, выдавалася б абсалютна з безвыхаднай сітуацыі тупіковай для яго, ну, выйсці не толькі з пэўнымі казырамі, але палітычным пераможцам. Мне просто складана уявіць сабе вот пасля словаў, якія мы пачулі ад Кіта Келага, про тое, што вызваленне палітвязняў гэта пазітыўны, але пабочны эфект ад перамоваў, якія вядуцца на іншыя тэмы і пра іншае. І калі мы зараз кажам пра магчымае пагаршэнне адносінаў Вашынгтона і Масквы, чарговае і канчатковае расчараванне Пуціным у Трампа, то атрымліваецца і зацікаўленасць і патрэба ў Лукашэнцы таксама адпадае. І які канал сувязі, калі ніякай сувязі ўжо размовы не ідзе? Ну, я думаю, што до конца Келах не мог адкрыць карты свае. Так, я не думаю, што выключна мэтай усіх гэтых перамоваў было нейкім чынам падабраць ключы да Пуціна. Ну, зразумела, што у Лукашенка гэтых ключой няма. Гэта ён мог прадаваць, гэта што ў мяне тут і ў Сі Цзіньпінам добрыя адносіны, у мяне тут і з Пуцінам, мяне ўсе слухаюць, я нават з Кім Чен Іном магу паразмаўляць. Вось вы давайце мне тут плюшкі, а я буду ад вашага імя нешта там ім прадаваць. Ну, калі аналітыкі амерыканскія упэўнены, што Лукашенко такія рэчы можа рабіць, ну, я не ведаю, які ўзровень тады гэтай аналітыкі. Ну, калі яны ў гэта вераць і не разумеюць, што ўплывы Лукашенка там на Пуціна, ну, нулевыя. А я не думаю, што аналітыка амерыканская аж такая кепская, не гледзячы на тое, што мы пабачылі у дзеяннях там і выказваннях Трампа. Я думаю, што ўсё ж такі ёсць пэўнае разуменне і ў Дзярждэпе, што ўсё ж такі Лукашенка не такога ўзроўню гулец, ён ўсё ж такі больш васал і ну, такое пуцінаўскае проксі. Таму у сэнс гэтых перамоваў і гэтага дыялогу закладаюцца таксама іншыя мэты, іншыя стратэгіі, іншае бачанне, што можна пагуляць на полі Беларусі. Ўсё ж такі ідзе барацьба за ўплывы, ідзе барацьба за
за пашырэнне інтарэсаў. Мы не раз размаўлялі пра крызіс разумення амерыканскіх інтарэсаў з прыходам Трампа і ввогуле ў апошнія часы у адміністрацыях Злучаных Штатаў Амерыкі, калі і за часоў першай адміністрацыі Трампа, потым і Байдена, да і нават за часоў Абамы выдавалася, што США саступаюць у рэалізацыі і замацаванні сваіх інтарэсаў. Мы гэта пабачылі ў Грузіі, мы гэта пабачылі ў першай вайне ва ўкраіне, потым мы гэта назіралі з сыходам амерыканскіх войскаў з Афганістану, што ўвогуле лічылася катастрофай для знешніх інтарэсаў знешняй палітыкі США. Это ўкласці там 30 мільярдаў, амаль 20 год знаходзіцца і утрымліваць кантроль над гэтай тэрыторыяй дзяржавы і сфарміраваць абсалютна нежыццяздольныя ні палітычныя, ні вайсковыя інстытуты. Гэта было калапс, паражэнне. І мы бачылі, што вось США, іх інтарэсы, нягледзячы на тое, што там мільённая армія, там сотні баз па ўсім свеце, тым не менш аслабленне гэтых інтарэсаў было відавочным, і разам з гэтым мы бачылі інтэнсіўнасць і ўзмацненне ўплыву Кітая, таксама агрэсію Расіі, тая ж Грузія ў 2008 год і анексія Крыму ў 2014 годзе. І выдавалася ўсё, гэтая стратэгія альбо наступіў перагляд, альбо крызіс. І зараз няма таксама пэўнасці, ніхто не можа канкрэтна сказаць, у чым жа глобальны інтарэс США. На закрыццё USAID, там гэтая праграма МАГА, скарачэнне фінансавання, можна па-рознаму ацэньваць гэта, куды там ішлі грошы, але пэўныя праграмы можна было б закрыць, але іншыя ўсё ж такі ва ўмовах гібриднай вайны узмацняць. Тая ж самая праблема з радыё Free Europe, радыё Свабода. Ўсё выдавалася, што вось гэта ідзе схлопвання гэтых інтарэсаў. І ў такой логіцы, канешне, мы не бачым месца для таго, каб гуляць з Беларусю. То бок, калі б была яснасць у тым, што ў ЗША застаецца разуменне ўласнай місіі як зверхдзяржавы, якая павінна пільнаваць гэты ліберальны парадак сусветны, не саступаць яго осі зла ці вось гэтаму калектыўнаму аўтарытарызму, тады сэнс гульні з Лукашенко ён прысутнічае. У любым выпадку неабходна гуляць з Лукашенко, нават калі ён умоўна кантралюецца Масквой, калі Масква пашырае ўплывы, але мы павінны, гэта гульня ўплыву, гульня інтарэсаў, мы павінны нейкім чынам там выцягваць, як яны гулялі у савецкі перыяд халоднай вайны з Чаўшэску, як яны спрабавалі гуляць і з Польшчай, з Югаславіяй. Вось такі сцэнар югаслаўскі недзе у той логіцы захавання міжнароднай дамінацыі яна прысутнічала у ЗША. Зараз мы не ўпэўнены ў тым, бо не бачым гэтай філасофіі, якая была у часы халоднай вайны, у першыя дзесяцігоддзі пасля распада Савецкага Саюза. І мы бачым, што ёсць хаатычная абсалютна палітыка, якая непрадказальная з боку ЗША. І таму бачыцца нелагічным гэтая гульня з Лукашенко, калі няма глобальнага інтарэсу. Калі ёсць інтарэс зрабіць здзелку з Пуцінам, тады не мае сэнсу гуляць з Лукашенко. Калі ёсць стратэгія вынішчэння Расіі, яна недзе закладзена, яна не агучваецца, мы, можа, яе не ведаем, можа, ёсць нейкая такая схаваная мемарандум Рады бяспекі ЗША, які быў там напісаны яшчэ ў 50-е гады. Мы пра гэта не ведаем, вось там адной рыторыка адна, а рэальныя дзеянні іншыя. Тады так, можа, яны там нешта прапануюць Пуціну, але рэальна ставіць мэту знішчэння Расіі. Калі яны рэальна ставяць мэту знішчэння Расіі, ее максімальнае аслабленне, то знову, яшчэ раз падкрэслю, гульня з рэжымам Лукашенко ў такім кантэксце мае сэнс. Але гэта нашыя спробы зразумець тое, што невідавочна. Як яно ёсць на самай справе, пакуль што
мы не ведаем. Добра, спадар Павел, я разумею, что гэта на ўзроўні такога, ну там варажбы там па ці яшчэ што-небудзь, але ўсё ж таки, калі глядзець з папярэдняга нейкага досведу, то нездарма запускаліся вось гэтыя словы. Пасля ну бывало так, что мы даведаваліся пра нейкія вызваленні ці нешта яшчэ. Чаго чакаеце вы? Вы далі да нашага сённяшняга эфіра у сябе у тэлеграм-канале. Дарэчы, раю усім подписывацца, калі для вас гэта бяспечна, на тэлеграм-канал спадара Павла Усова. Спасылачка ёсць у нас у апісанні гэтага стрыма. Не забывайце таксама подписывацца, хто гэта яшчэ не зрабіў, на YouTube канал Еўрарады і наш YouTube канал Навокал. Ставце падабайкі, націскайце на звоночак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Так вось вы написали: вялікая сделка з маленькімі надзеямі. Сапраўды маленькія? Давайте трошки патлумачу сваё бачанне. Калі мы сыходзім з таго, што ЗША з'яўляецца зверхдзяржавай, ёсць свае інтарэсы жыццёвыя, як у кожнай дзяржавы, то тады лагічна выглядае памкненне да таго, каб захаваць сябе як вялікай дзяржавы, якая гарантуе уласную бяспеку і дамінацыю у свеце. Калі ёсць гэтая філасофія, яна павінна быць, то тады ў гэтую філасофію укладаецца, па-першае, максімальнае аслабленне Расіі, па-другое, гульня з сатэлітамі, як гэта было ў савецкія часы з сатэлітамі Расіі, і адрубанне жыццёвай сферы Расіі, у тым ліку і ў дачыненні да Беларусі. Яны разглядаюць яго, Беларусі, Лукашенка як васала, як сатэліт, але не выключаюць магчымасці гульні, бо ўсё ж такі ёсць незалежнасць і шансаў адарваць Беларусь ад Расіі, калі краіна не з'яўляецца часткай іншай дзяржавы, як гэта было ў савецкія часы, наш усё ж такі яшчэ не БССР, то надзея на гэтую гульню, на адрыванне, на маніпуляцыі застаецца. Калі ж мы прыходзім да высновы, што ЗША як сусветная вялікая моц, цывілізацыя, якая фарміруе вось гэты сусветны парадак, занікае, знішчаецца, распадаецца, то фактычна мы будзем мець дачыненне з сітуацыі такога абсалютнага хаосу і з'яўлення новай палітычнай і геапалітычнай сілы ў постаці Кітая. Тады, канешне, вось гэтыя разважанні пра інтарэсы, пра ўплывы, яны не маюць ніякага сэнсу. Але будзем усё ж такі пакуль што сыходзіць з таго, што ЗША і эліты палітычныя маюць разуменне, што іх місія, іх задача захаваць ЗША вялікай дзяржавай, сусветнай дзяржавы, глобальнай дзяржавы і прасоўваць іх інтарэсы. У гэтым кантэксце гульня з Лукашэнкам мае сэнс. Але што нам чакаць ад гэтага беларускаму грамадству? А чакаць нам ад гэтага вельмі мала. Бо гэтая гульня не пра правы чалавека, гэтая гульня не пра вяртанне Беларусі ў кантэкст да 2020 году, гэта гульня на доўгую перспектыву. То бок фактычна забеспячэнне існавання гэтага рэжыму яшчэ аўтаномнага на нейкія там некалькі год, вось звяртанне да дыпламатычных гульняў, да палітычных гульняў, магчыма пытанне адносна таго, што Расія не дазволіць Расіі паглыбляць інтэграцыю. Магчыма, гэтае пытанне будзе стаяць, магчыма, гэтае пытанне нават і Лукашенка можа паставіць. Але калі мы кажам пра перспектывы перамен у Беларусі, там паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека, то гэтае пытанне паднімацца не будзе. Просто ад слова зусім. А гэта на сённяшні дзень не ў прыярытэтах, калі ёсць гэтая гульня, не ў прыярытэтах Злучаных Штатаў Амерыкі, і тым больш, што ёсць абсалютнае разуменне таго, што Лукашенка на вяртанні сітуацыі унутранай адлігі ці нейкага унутранага кампраміса не вернецца. У Беларусі таксама сфарміраваўся новы палітычны парадак. Часткова гэты новы палітычны парадак прыняты праз беларускае грамадства з прычыны адсутнасці надзеі на тое, што нешта можа змяніцца ў бліжэйшы час, могуць быць створаны варункі для вяртання, для
як кажуць, для размарозкі адносінаў і для умоўна перагортвання старонкі з боку рэжыму Лукашенка. То бок мы бачым, што частка беларускай супольнасці гатова пайсці на працэс перагортвання старонкі, але гэта не датычыць сістэмы. Сістэма не пойдзе на перазагрузку і на перагортванне старонкі. Яна не пойдзе на вяртанне там десяткаў тысяч палітычных уцекачоў, эміграцыі, ўсё гэта непрымальнае. Дарэчы, коротко, вольная Беларусь уваходзіць у эту частку дэмакратычнай супольнасці, якая там пра перагортванне старонкі у тым ці іншым выглядзе? Мы, як вольная Беларусь, арганізацыя, так пытанне не ставім. Перагортванне старонкі гэта не наш падыход і не наша філасофія. У гэтым кантэксце, як і прызнанне Лукашенка там легітымным прэзідэнтам, бо як і вольная Беларусі, і да вольнай Беларусі палітычныя сілы, якія складалі нацыянальны рух, ніколі не прызнавалі Лукашенка легітымным прэзідэнтам і заўсёды прызывалі да байкоту выбараў як па сутнасці працэсу інструменту маніпуляцый і толькі спробы легітымізаваць рэжым. Гэта заўсёды была аснова палітычнай філасофіі вольнай Беларусі. Тое, што мы зараз робім і агучваем, гэта выключна аспект гуманітарнага кшталту, які сыходзіць з разумення таго, што рэсурсаў на сённяшні дзень, механізмаў, інструментаў змяніць рэжым, акрамя вайсковага, так, але яго няма ў наяўнасці, у бліжэйшыя часы няма. Санкцыі рэжым не зменяць. Так, яны могуць пагоршыць сітуацыю, пагоршыць эканамічную сітуацыю, але не створаць сітуацыю для рэвалюцыі ў бліжэйшы час, але створаць, магчыма, там праз гады, ціску недастаткова. Нават калі ўсе санкцыі татальныя будуць уведзены, калі зачыніцца мяжа, хаця ўжо спроба была і нават гэта абсалютна неэфектыўна. То бок мы сыходзім з эфектыўнасці рэалізацыі санкцыйнай палітыкі ў аспекце змены палітычнага рэжыму. На сённяшні дзень такіх інструментаў і санкцыі такім інструментам не з'яўляюцца. Механізмам змяніць рэжым няма. Але застаюцца закладнікі. І вось пытанне зараз на сённяшні дзень, пытанне не перазагрузкі адносін там з Лукашэнкам ці прызнанне і перагортванне старонкі, гэта ніколі на павестцы дня не стаяла. Пытанне праводзіць такую палітыку, якая паспрыяе як мага хутчэйшаму вызваленню усіх палітычных вязняў. Гэта абсалютна не азначае прызнанне Лукашенка, і гэта абсалютна не азначае забыць тое, што адбылося ў 20-м і пасля 2020 году, і нават напярэдадні 20 году, калі людзей сажалі, забівалі, гэтак далей. Вось на чым базуецца рэалізм падыходу. Калі б у нас былі у дэмакратычнай супольнасці, як агулам, інструменты змены рэжыма вось тут і цяпер, то гэта б ужо б адбылося. А казаць, спекуляваць на тэму вось заўтра санкцыі прынясуць поспех, паслязаўтра не мае сэнсу, бо і 5 год гэтае паказалі, і папярэднія гады гэта абсалютна выключна маральны аспект санкцыям і павольнае задушванне так сістэмы з надзеяй на тое, што ў перспектывах гэтая палітыка створыць адпаведныя умовы для змены рэжыма, але самі па сабе санкцыі не з'яўляюцца інструментам перамен, тым больш санкцыі не з'яўляюцца інструментам вызвалення палітычных вязняў, што мы і пабачылі. Таму мы ставім перад сабой, скажем, ідэалагічную палітычную задачу вызваліць як мага хутчэй, як мага больш людзей тут і цяпер пры наяўнасці іншых механізмаў у тым ліку і, скажем, вось гэтых каналаў, якія запускаюць ЗША. Гэта больш эфектыўна ў пытанні гуманітарным. Канешне, і вызваленне санкцый, і вызваленне палітвязняў, калі нават яны, як і ў аспекце з Хамаса, будуць усе вызвалены, гэта не азначае, што рэжым перастане быць рэпрэсіўным. Гэта таксама трэба разумець. Рэжым сваёй палітыкі ўнутраны ўжо не зменіць, пакуль Лукашенка жывы. Бо няма кансэнсусу ўнутранага, няма легітымнасці ўнутранай, электаральнай легітымнасці, ён вымушаны абапірацца на рэпрэсіі. Ён можа выжыць, калі Расія будзе загібацца,
калі вось гэтая вайна будзе доўжыцца, калі не будуць розныя трэкі перамоваў, для Лукашенка гэта выдатная, для яго абсалютна камфортная сітуацыя. Вось гэтага багна зацягнутай вайны для яго гэта камфортная сітуацыя выжывання, калі ўсё будзе навокал нестабільна, бо перш за ўсё гэта аслабляе таксама інструменты ўплыву Расіі. І гэта таксама вымушае Захад, які будзе стомлены вось гэтым супрацьстаяннем, таксама здымаць пэўныя кропкі напружання. Беларусь гэта кропка напружання. Рэжым Лукашенка кропка напружання. Інструментаў фізічнай ліквідацыі гэтай кропкі напружання няма. Ёсць толькі вось гэтыя перамовы, размовы, стабілізацыя, вяртанне просто хаця б на пэўны градус зменшыць гэтую напружанасць у рэгіёне з разуменнем таго, што сутнасць палітыкі не памяняецца. Ну да, тут зразумела наконт гэтай багны, это як просто тады будзе добрая нагода для Лукашэнкі ў чарговы раз сказаць: ну паглядзіце, што на межах робіцца, как же ж я магу кінуць народ у такой крызіснай сітуацыі. Але спадар Павел, кароткатэрміновая перспектыва, ці чакаеце вы вот па выніку гэтых словаў, што яны казаліся для таго, каб у тым ліку апраўдаць вызваленне чарговай партыі палітвязняў, што яны, можа быть, там бліжэйшымі днямі, там тыднем выйдуць на вы маеце на увазе з боку рэжыму, так? Да. Можа быть, я дапускаю, што гэты працэс будзе працягвацца, бо нават вызваленне, і Лукашенко заявіў, што мы гатовы ісці на саступкі, нават калі там ЗША яшчэ там не адгукаюцца или не гатовыя там да канца зрэалізаваць тыя абяцанні, якія яны зрабілі. Гэта, канешне, стварае надзею на тое, што Лукашенко пагодзіцца на выпусканне чарговых палітычных вязняў, не ведаю якога статусу, хутчэй за ўсё не высокага, бо вызваленне людзей высокага статусу палітычных зняволеных гэта перспектыва для гандлю. Але я думаю, што гэтыя ягоныя словы звязаныя нават не столькі з жаданнем зрабіць здзелку з ЗША, а сколькі з растучай упэўненасцю у тым, што у палітычным ідэалагічным супрацьстаяннем з дэмакратычнай супольнасцю ён перамог. І гэта мы бачым па тым, што адбываецца ў апазіцыі, там і скандалы, і вось змена падыходаў да офіса Ціхановскай у той жа Літве, ўжо пачынаюцца абвінавачванні з таго і з іншага боку, пачынаюцца выказванні адносна, па сутнасці, трансфармацыі падыходу не толькі да офіса, але і разумення да сітуацыі пасля 5гадовага цыклу, калі стала ясна, тым ліку і для еўрапейцаў, што перспектывы перамен у Беларусі аддаляюцца на далёкую перспектыву, а трэба вырашаць пытанне палітычных вязняў і ўласнай бяспекі, а ўласная бяспека гэта гарантыі на межах, то бок тады сэнс надалей укладацца і інвеставаць у бяспеку, інвеставаць у існаванне нейкіх структур, калі эфектыўнасць іх па сутнасці у кантэксце Беларусі нулявая. І Лукашенко пэўнены ў тым, што так, што ўжо гэтыя перамены у падыходах, а гэта была адной з ягоных умоваў, што перастаньце падтрымліваць там апазіцыю, тады гэта спросціць адносіны між намі. Відавочна, гэта ён успрымае не тое як сігнал, а як змена сітуацыі на ягоную карысць, калі ўжо бяспекі вялікай няма, таксама вызваленне палітычных вязняў 50 чалавек, іх дэпартацыя прывяла да такой унутранай напружанасці, новай хвалі пытанняў і канфронтацыі, дзе грошы. Так, вось гэтае пытанне, па сутнасці, зараз сцяг. Любое палітычнае дзеянне, любы палітычны правал, крызіс, ён звязаны з пытаннем размеркавання атрымання сродкаў, што вельмі балюча б'е па ўсёй сітуацыі, бо па сутнасці паказвае камерцыялізацыю апазіцыйнай дзейнасці, што дыскрэдытуе настолькі глыбока, што прыводзіць да інфляцыі даверу паўсюль і за мяжой, і ў Беларусі. Лукашенко і сістэма гэта адчувае, яны гэта ўзмацняюць,
слабы праціўнік, супернік, ён становіцца яшчэ больш слабейшым, надае легітымізацыі уласнай, негатыўнай легітымізацыі. Ну і надае аргументацыі, каб Так. вызваліць яшчэ. Абсалютна. Гэта негатыўная легітымізацыя, якая будуецца на страце легітымнасці праціўніка. Вось, калі праціўнік мае пазітыўную легітымнасць, то вось Лукашенко на гэтым фоне, ну все, ён страчвае легітымнасць, бо увага, падтрымка накіроўваецца на апазіцыю. Але калі апазіцыя губляе вось гэты давер, то адбываецца працэс негатыўнай легітымізацыі, ад адваротнага. Ну, Лукашенко, вось, ну, мы вымушаны пры ім існаваць, бо тая апазіцыя, якая павінна была быць маральным палітычнай альтэрнатывай, яна кепская. То навошта нам нешта ўкладаць, то давайте ўжо прымем гэтае зло, на што Лукашенко і разлічваў, ну, як дадзенасць, бо лепшага няма нічога. І на гэтым фоне, як вы правильно сказали, так, можна падмацоўваць гэтую легітымізацыю, таксама... А калі не 50, а 150... Так. Больш таго, гэта таксама дае спадзеў на самому грамадству ўнутры, што вось гэты прэсінг, да якога ўжо грамадства прызвычаілася. Вось, што цікава, да рэпрэсіі, ось з людзьмі размаўляў, яны ставяцца. Вось такі псіхалагічны нейкая метамарфоза, калі людзі чакаюць гэтых рэпрэсій. То бок чакаюць арыштаў, чакаюць прэсінгу, чакаюць там допытаў, яны ўжо настолькі да гэтай сістэмы прызвычаіліся, што гэта ўжо не шакуе. Гэта кепска ці дрэнна і тое. Бо калі людзі ўжо прызвычаіліся, яны ўжо не палохаюцца. Тады пры умоўных працэсе трансфармацыі яны могуць быць больш актыўнымі і больш радыкальнымі. А пасіўнае тое, што іх ужо не шакуюць, як прызвычаенне да вайны. Так, вось бамбяць, вось паглядзіце раней здымкі пра бамбёжкі ва ўкраіне, там пра гібелі мірных людзей шакавалі. Там сотні тысяч гэтых было расшэрванняў, нейкіх непадабаек і гэтак далей. А зараз і на захадзе, у тым ліку, адбылося прызвычайванне да сітуацыі. Яна у свядомасці нармалізавалася, як і з рэпрэсіямі. Але ўсё роўна ёсць пэўнае чаканне таго, што вось гэты прэсінг дзяржаўны, гэтыя непатрэбныя для людзей, для сістэмы гэта патрэбна, рэпрэсіі, ціск, каб трымаць людзей пад кантролем. Але ўсё ж такі любая сістэма, яна больш камфортна функцыянуе ва ўмовах, калі няма затратаў велізарных на рэпрэсіі. Таму Лукашенко гэта вельмі добра разумее, ён адчувае і думае, што злагоджанне ўнутранай сітуацыі не максімальнае адмоўленне ад рэпрэсіі, а толькі злагоджанне. Хаця мы гэтага не назіраем, хвалі рэпрэсій рознага ўзроўню ўсё роўна адбываюцца. Яны будуць адбывацца, бо сістэма ўжо налаштованая на рэпрэсіі. Тым не менш, могуць быць чаканні таго, што сітуацыя злагодзіцца, не дэмакратызуецца. Проста вострыя рэпрэсіі злагодзяцца, але яны застануцца. І вось на завяршэнне, спадар Павел, просто смадэлюем сітуацыю. Я чытаю сённяшнія навіны, сённяшняй раніцы толькі адно. Спіс тэрарыстаў павялічыўся на 6 чалавек. Удзельніцу юнацкіх алімпійскіх гульняў засудзілі па пратэсным артыкуле. Усе сацыяльныя сеткі гурта Na'Vi Band прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі. Хваля затрыманняў пракацілася па сваяках палітвязняў і тым, хто ім дапамагаў. Я ўжо не кажу пра справу Гаюн, рэакцыю на іх асуджаныя, на што нават МЗС Украіны адрэагаваў. І гэта ўсё цягам вось гэтага аднаго дня. Ну, можа, там штосьці учорашняе яшчэ вечарам захапіла. І на гэтым фоне, і гэта вот усё фактычна па слядах заяў Лукашенко пра вялікую здзелку, пра гатоўнасць там налажваць адносіны. І уявім сабе, ну, это ўсё как бы іншая сітуацыя, там ЗША пераследуе іншыя мэты, доўгатэрміновыя перспектывы, там і ўсё такое, і дамаўляюцца. Ну, нехта там выходзіць з дэпартацыі на волю, прыязджае пасол амерыканскі ў Мінск, Лукашенко ўручае граматы даверчыя, сядае ў Мінску ў амбасадзе і гэтак далей, і адначасова ўсё, вот, пра што я казаў, працягваецца кожны дзень. І як это выглядае?
Ну, як выглядае ва ўсіх аўтарытарных рэжымах, можа змяніцца, яшчэ раз падкрэслю, рэпрэсіі застануцца фактарам утрымання ўлады, і нават не такія рэпрэсіі, якія былі там да 20-х гадоў, яны былі, але былі невідавочныя. Але ўсіх іншадумцаў, так, іх вынішчалі, выдаўлівалі з сістэмы адукацыі, з дзяржаўнай сістэмы. Гэтыя рэпрэсіі, яны былі прыхаваныя, яны былі лагодныя, але ўсё гэта існавала, сістэма рэпрэсій. 20-й год змяніў унутраную канфігурацыю, калі ўласны электарат лукашэнкаўскі перайшоў на бок той апазіцыі, якая ўзнікла ў 20-м годзе. Для сістэмы і персанальна для Лукашенка вельмі важна правесці гэтыя чысткі. Это просто ўжо канцэпцыя, філасофія просто тых, хто быў у сістэме, а пачаў выступаць супраць сістэмы. Канешне, для Лукашенка неабходна пакараць, каб на перспектыву не адбылося таго, што адбылося ў 20-м годзе, і каб прадэманстраваць вось гэтую сілу. Да якой ступені, да якога часу яны будуць чысціць сістэму, сказаць немагчыма. Яшчэ раз падкрэслю, што рэпрэсіі як фактар унутранага кіравання застануцца, пакуль Лукашенко жывы. Яны могуць злагодзіцца. То бок людзей могуць не садзіць там на 5, на 10 год, а штрафаваць ці даваць умоўныя тэрміны. Але іх будуць адсочваць, будуць затрымліваць, будуць размовы, бо сістэма ўжо будзе насіць такі характар, як гэта было ў савецкія часы. Так, у савецкія часы пасля смерці Сталіна выпусцілі там сотні тысяч чалавек, не ўсіх палітычных зняволеных, шмат крыміналістаў, але спыніліся такія масавыя рэпрэсіі, якія былі пры Сталіне, калі людзей расстрэльвалі, давалі па 10-15 гадоў няволення. Але сам факт рэпрэсій у савецкіх часах заставаўся, пакуль заставаўся Савецкі Саюз. Зменшыліся маштабы, зменшыўся характар. Людзей не расстрэльвалі, але давалі па 8 год. Так, альбо высылалі ў псіхіятрычныя клінікі. Вось як гэта дзейнічала. І я думаю, што гэтая мадэль, калі ўдасца Лукашенка вось гэтую здзелку заключыць, хаця з іншага боку у савецкія часы ўсё ж такі была гэтая заслона, паставіў гэтую жалезную мур, так, і ўсё, інфармацыі амаль ніякой не было, а зараз інтэрнэт, які дазваляе ўвесь час падтрымліваць гэтую сітуацыю у такім кандыцыі такога гатавання сталага. Там усё ўвесь час у Беларусі ўсё гэта бурліць, гэта нікуды не дзіваецца, і адпусціць у такіх умовах пасля жудасных рэпрэсій і перагарнуць старонку з таго боку і сказаць, що мы тут ўсё, давайте, як быццам бы 20-го году не было, для грамадства і для сістэмы недапушчальна. То бок для Лукашенка гэта зразуменне, што злагоджанне сітуацыі ўсё роўна это не тое, што ты выключыў рубільнік і людзі забыліся, што адбылося ў 20-м годзе. Забыліся, як іх катавалі, збівалі, звальнялі. Не, так не працуе. Это ў палітычных гульнях. Для цікавага слова, дэкарацыі можна казаць, давайте перагарнем старонку. Але ў свядомасці, ў галавах гэта немагчыма. Немагчыма перагарнуць. І гэтая вайна схаваная, непрыняццё сістэмы, яно будзе заставацца. І Лукашенко таксама гэта разумее. І зараз у такіх умовах сказаць, добра, все, мы пачнем зноwu вяртацца да таго, што ў 20-м годзе, это тое, што ў 30-м годзе можа выбухнуць зноwu. Хаця нават у кантэксце вайны пра гэта разважаць не варта, тым больш, што ў Беларусі вельмі моцны ваенны антырасійскі фактар і чыннік. Таму з боку можам колькі загодна казаць пра перагортванне старонкі, з боку рэжыма гэта не адбудзецца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Дзякуй усім слухачам і гледачам, што былі з намі і што пісалі каментары. Праўда, сцэпіліся яны ўжо зараз пра тое, што там адбываецца в Украіне, ідэалогія сацыял-нацыяналізма і гэтак далей. Так вось Александру, які ўсё наганяе пра нацыянал-сацыялізм ва Ўкраіне, я раю пагугліць, хто такі Дугін,
что такое рашизм, что такое РНЕ і увогуле что такое Вагнер і як баявое крыло гэтага рашизма. Россия, як яна хваліцца, перамагла у свой час фашизм, так вось яна его можа і перамагла, але на сёння узначаліла. Так что не забывайте про это. Ну і вітанні тым, хто по-руску пішучы спрабуе кпіць з Усава, што ён нібыта дрэнна валодае беларускай мовай. Звычайная такая традыцыя. Ну і я развітваюся з усімі. Дзякуй вялікі за тое, што былі разам з намі. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.